Антон Белевіч, балада «Смерць Маланні». Да хаты, да самага ганку фашысты пад'ехалі ў танку. У сіняе ціхае ранне. Ты, Корчык Малання? Малання, а муж твой тутэйшы ляснік? Бальшавік? Звалокся ў басяцкі атрад? Пытаўся нямецкі салдат. Дзе муж мой, не знаю, не знаю. Яго я ў лесе гукаю, яго я ўсюды пытаю. У блізкіх, далёкіх людзей. Не кажуць мне людзі, а дзе? Чаму ён дадому не ідзе? Душой, душой не знаю. Пад небам я вам прысягаю. Ад хаты, ад роднага ганку павезлі Маланню на танку. Да штабу, да сіняга лугу. У звон далі людзі трывогу. Выглядвалі людзі з акон. Ішлі ўсё, ішлі на дарогу на звон. У ранку ля школьнага ганку сидела Маланя на танку. Фашысты стаялі, маўчалі, душу як адвесці не зналі. Прыдумаць ім жарт як хітрэй, на смерць каб глядзець весялей, каб новую кара была, каб доўга ў расказах жыла, каб ехаць села да села і рваць ім ад смеху бакі. На гэта яны мастакі, род такі. У сіняе ціхае ранне сказалі фашысты Маланні: «Палі гэту свечку, ідзі праз вёску дадому к сабе. Патухне, мы кулі дадзім, а дойдзеш, даруем табе». У сіняе ціхае ранне праз вёску ідзе Корчык Малання і свечку, як зорку, несе. Выходзілі з хаты ўсе. А можа, дасць Бог, данесе. І людзі стаілі дыханне, і ціха ступае Маланне, і выйшаў з сіняга логу на поплаве босыя ногі, полошчаў празрыстай расе. А можа, дасць Бог, данесе, пранесці б за тую вонь горку, а там ужо родныя стрэхі і ганак, і родны парог. Ну хіба що смех ім не горка, а можа, прычыны для смеху не будзе. Дасць Бог, а ветер холодны ад рэчкі павею на твар ёй, на свечку, а свечка міргае, міргае, Маланне той ветер глытае, а рэчка ўсё больш прыганяе. Усіх жа вятроў не глынеш. У вятроў няма мер, няма меж. О ветер, о ветрык мой ціхі, ну хіба ж ты зычыш мне ліха? Жадаеш мне хіба пацехі, жыццём не загубіш для смеху? О ветрык, о ветер крылаты, мне блізка да роднай хаты, пад родныя блізенька стрэхі. Прашу цябе, любы, злітуся, злітуся. Шаптала, кусала падсохлыя губы і ветер глытала. Маланне сышла ўж за горку, і свечка ў зацішку, як зорка, гарэла, мігцела прыгожа, на двор узыходзіць, о Божа, да ганку, да вука несе, і ліпа лісты ёй трасе, і радасны клёкат бусла. Уздыхнулі ўсе лёгка, прыйшла. У сіняе ціхае ранне тры кулі дагналі Маланню. Упала она, папаўзла, і кроў аганёк заліла.